Мы вітаем вас на телеканале «Беларусь-3». У эфіры калейдаскоп вядомых імёнаў, памятных дат і значных падзей. На календары 25 кастрычніка і далей у праграме агляд культурнага жыцця нашай краіны. На пачатку лістапада ў беларускай публікі зноў ёсць магчымасць азнаёміцца з моднымі трэндамі наступнага сезону ад вядучых дызайнераў з Беларусі і замежжа падчас міжнароднага праекта «Беларусь Fashion Week». Акрамя дэманстрацыі новых калекцый, гледачоў і удзельнікаў чакаюць прэс-канферэнцыі, адукацыйны форум, прэзентацыі, вечарыны і іншыя мерапрыемствы. Як выглядаюць актуальныя тэндэнцыі наступнага сезона і па якіх прыкметах вылічыць сапраўднага модніка, гэта ўжо можна спытаць у жыхароў Гомеля. Там на мінулым тыдні дызайнеры прэзентавалі публіке свае новыя калекцыі. У гомельскім палацава-паркавым ансамблі адбылася прэзентацыя модных калекцый. 5 мадэльераў з Беларусі і Расіі прадставілі камплекты адзення, дапоўненыя капелюшамі. Некаторыя з гэтых твораў былі ўзнагароджаны на прэстыжных міжнародных выставах і модных паказах. Дарэчы, большасць мадэльераў з'яўляюцца аўтарамі выставы «Гісторыя аднаго капелюшыка», якую раней таксама прадставілі ў палацы. Спецыяльным госцем і ўдзельнікам паказу стала маскоўская майстар Ірына Ганчарова. Яе коллекция «Иллюзия карнавалу» у дефиле стала центральной. Вы знаете, я, наверное, горда тем, что Гомельщина, она богата именно профессиональными, замечательными мастерами. Честное слово, это хорошо, потому что наших мастеров, и Эллу Ковалеву, и Ольгу Шулику, их знают не только в Беларуси, но и за пределами Беларуси. То есть они участвуют на показах в России, и, в принципе, их коллекции раскупаются по всему миру. Поэтому это очень хорошие мастера, и, пожалуйста, наблюдайте, любуйтесь, это красиво. Частка прадстаўленых работ застанецца на выставе ў Гомелі. Астатнія адправяцца ў Санкт-Петербург. Сёння сталічную публіку запрашае на творчую сустрэчу беларускі кампазітар Уладзімір Кур'ян. Ён імкнецца зрабіць музыку не толькі чутнай, але і бачнай. Аўтар рок-оперы «Масфан» і оперы «Фантазія», вакальна-інструментальных паэм «Памяці маці» і «Беларуская калыханка», Уладзімір Кур'ян ужо больш за 30 гадоў загадвае музычнай часткай купалаўскага тэатра. Да таго ж маэстра паспяхова працуе і ў галіне камерна-інструментальнай музыкі. Удала эксперыментуе з жанрамі, стылямі і сродкамі выразнасці. Сёння ў беларускім рэспубліканскім тэатры юнага гледача паказваюць спектакль «Крыху пяшчоты» па п'есе італьянскага драматурга Альда Нікалаі ў пастаноўцы Уладзіміра Забэлы. Альда Нікалаі – адзін з самых запатрабаваных у свеце італьянскіх драматургаў. Яго сюжэты і калізіі заўжды рызыкоўныя. А зараз звернемся да арыгінальнага жанру. У гэтым восеньскім сезоне беларускія гледачы маюць магчымасць убачыць неверагодны па маштабах аўтарскі праект беларускага ілюзіяніста Віктара Шышко, якога прэса ўжо ахрысціла айчынным Каперфільдам. Спячую прыгажунню магчыма, калі ў ролі прынца беларускі Копперфільд. Ілюзіён-шоу Віктара Шышко уражвае не толькі тым, што адбываецца на сцэне. Больш за 2 тоны дэкарацый, а агульны кошт усяго абсталявання каля $500 000. Толькі падрыхтоўка 90 хвілін прадстаўлення займае больш за 6 гадзін. Тое, што адбываецца на сцэне, не проста фокусы, а унікальныя аўтарскія нумары, якія Віктар Шышко выканаў упершыню ў свеце. За 1,5 минуты я постараюсь выбраться. 1, 2, 3! Дарэчы, кожны глядач можа паўдзельнічаць у гэтым, каб пераканацца, што ў гэтай казцы ўсё па-сапраўднаму. А тым часам у беларускай сталіцы мастакі, скульптары, графікі, дызайнеры, майстры дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва і народных промыслаў з Беларусі, Расіі, Еўропы і Азіі прэзентавалі свае творы на міжнароднай выставе-конкурсе сучаснага мастацтва. Ужо ў 4-й раз у сталічным доме Масквы беларускі тыдзень мастацтва аб'ядноўвае як аматараў, так і прафесіяналаў сучаснага мастацтва. Ацэньваюць работы вядомыя прадстаўнікі беларускай і замежнай арт-індустрыі. Ва ўтульным мястэчку Ніагара-он-зе-Лейк завяршае работу адзін з самых цікавых тэатральных фестываляў – шоу-фестываль, які носіць імя Бернарда Шоу.
Гісторыя фестывалю пачалася ў 1962 годзе з ініцыятывы простага мясцовага юрыста, які вельмі любіў п'есы-шоу. Падчас яго правядзення было прадстаўлена ўсяго некалькі пастановак англійскага драматурга. Зараз імпрэза доўжыцца з красавіка па лістапад. У рэпертуары класіка і сучаснай драматургіі, сустрэчы са сцэнарыстамі, артыстамі і пастаноўшчыкамі. «5 дзён, 5 фільмаў». Пазнаёміцца з традыцыямі і кінематографам Паўднёвай Карэі магіляўчан і гасцей горада запрасілі на дні нацыянальнага кіно гэтай краіны. Прычым у кінатэатры «Радзіма» гледачоў чакаў не толькі кінапаказ. У фае кінатэатра разгарнулася цэлая выстава карцін і карэйскіх лялек. І ўсё ў суправаджэнні нацыянальнай музыкі. Мы вообще кей-поперы, да, мы слушаем их музыку, смотрим дорамы, поэтому мы уже 5 лет как этим увлекаемся, поэтому мы здесь, мы очень рады. На ўрачыстасці з нагоды дзён кіно завітаў надзвычайны паўнамоцны пасол Рэспублікі Карэя ў Беларусі. Могилевские люди очень веселые, юмористические, открытые, и атмосфера тут в Могилеве очень мирная и спокойная. 5 фільмаў, розныя па тэматыцы і жанрах. Аднак арганізатары ўпэўнены, усе разам гэтыя стужкі даюць магчымасць глыбокага знаёмства з культурай Паўднёвай Карэі. А тым часам у нацыянальнай бібліятэцы прадставілі новую кніжную серыю «Паэты планеты». Шэдэўры сусветнай паэзіі на беларускую мову перакладалі вядомыя творцы. Сярод першых 8 кніг лірыка Сапфо, Франчэска Пятраркі, Райнэ Марылі Рыльке і Гарбарыэль Містраль. Далей звернемся да опернага мастацтва. Папулярныя творы сусветнай класікі і творы з рэпертуару Эдзіт Піяф і Леаніда Ўцёсава у выкананні заслужаных артыстаў Рэспублікі Беларусь гучалі ў гарадзенскай вялікай харальнай сінагозе. У гродзенскай вялікай харальнай сінагозе адбыўся вечар яўрэйскай музыкі. Папулярныя творы сусветнай класікі з рэпертуару Эдзіт Піяф і Леаніда Ўцёсава выканалі заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сала і Ілья Пэўзнер. Канцэрт «Шалом» арганізаваны заслужаным калектывам Рэспублікі Беларусь Гродзенская капэла і Нацыянальным акадэмічным вялікім тэатрам оперы и балета. Очень важен сам объект. Одна из немногих сохранившихся с древнейших времен синагога, которую мы сегодня восстанавливаем, действительно дорога всем гродненцам. Это однозначно. Для нас важно и то, что это событие привлекает еще больше людей к нам. И уходят в стороны те наговоры, те всякие забабоны, то, что мешало нам чувствовать себя людьми одного земного шара, на котором мы живем, где евреи впервые познали Бога единого, и показывают пример отношения и к людям, и к жизни, и к тому, с чем мы встречаемся ежедневно. Паслухаць выступ прыйшло больш за 300 чалавек. Артысты выконвалі папулярныя творы сусветнай класікі, а таксама малавядомыя творы яўрэйскіх музыкантаў. Далей у праграме традыцыйная галерэя імяніннікаў. І першым мы згадаем народнага артыста СССР, беларускага кінарэжысёра і сцэнарыста Віктара Турава. Сёння яму магло б споўніцца 80 гадоў. Лёс наканаваў Віктару Тураву шмат выпрабаванняў. Вайна, расстрэл бацькі партызана, канцлагер пад Аахенам. Пра чалавечыя пакуты Тураў казаў мовай кінематографа. Міжнародна вядомым рэжысёр зрабіў яго першы паўнаметражны фільм «Праз могілкі». Ён уключаны ЮНЕСКО ў спіс 100 найболей значных фільмаў усяго свету. Да таго ж аўтарству Віктара Турава належаць стужкі «Я родам з дзяцінства», «Вайна пад стрэхамі», «Сыны ідуць у бой» і «Людзі на балоце». Калі б кампазітар, пра якога зараз пойдзе гаворка, напісаў усяго толькі адзін венскі вальс, ён і тады абесмяроціў бы сваё імя. У гэты дзень, 191 год таму, нарадзіўся кароль вальсаў, знакаміты аўстрыйскі кампазітар і дырыжор Іаган Штраус-малодшы.
За сваё жыццё Яган Штраус напісаў каля 500 полек, мазурак, вальсаў, аперэт і нават адзін балет. Майстру ўдалося ўзвысіць танцавальную музыку да сімфанічных вяршыняў. Яго меладычныя вальсы, казкі венскага лесу і вясновыя галасы, аперэты «Лятучая мыш» і «Цыганскі барон» і зараз выклікаюць захапленне. І яшчэ адно музычнае імя. Напэўна, кожнаму савецкаму жыхару вядомае імя Галіны Вішнеўскай. Сёння спаўняецца 90 гадоў з дня нараджэння опернай спявачкі, якая яшчэ пры жыцці стала адным з сімвалаў усяго рускага мастацтва. У 26 гадоў яна без усялякай музычнай адукацыі стала прымай Вялікага тэатра Расіі. У канцы 60-х за падтрымку апальнага тады Александра Салжаніцына Вішнеўская разам з мужам, сусветна вядомым віяланчэлістам і дырыжорам Мсціславам Растраповічам, трапілі ў няласку. Вярнуліся на радзіму толькі ў 90-е. Да канца жыцця Галіна Вішнеўская працягвала служыць у тэатры і здымацца ў кіно і кіраваць уласным цэнтрам оперных спеваў. Далей у калейдаскопе яшчэ адно сусветна вядомае імя, і на гэты раз іспанскае. Сёння спаўняецца 135 гадоў з дня нараджэння выбітнага мастака, скульптара, графіка, кераміста і дызайнера Пабло Пікаса. Вынаходнік новых форм жывапісу, наватар стыляў і метадаў, заснавальнік кубізма, спецыялісты называюць Пікаса найвялікшым творцам з часоў Леанарда да Вінчы. Пра неверагодную папулярнасць Пікаса сведчыць і тое, што работы майстра знаходзяцца на першым месцы ў выкрадальнікаў карцін. Напрыканцы праграмы звернемся да тэатральнай тэмы. У восеньскім сезоне ў беларускай публікі зноў ёсць магчымасць убачыць на экранах кінатэатраў самыя яркія тэатральныя пастаноўкі сусвету. Сярод іх і трансляцыя сённяшняя ў Мінску спектакля «Франкенштейн Камбербэтч» са сцэны Каралеўскага нацыянальнага тэатра з Бенедыктам Камбербэтчам і Джонам Лі Міллерам у галоўных ролях. Чым адметная гэтая пастаноўка, а таксама пра іншыя навінкі сезона тэатра HD, зараз даведаемся ад госці нашай программы. Александра, здравствуйте. Встречаемся сегодня с вами в день премьерного для минчан показа спектакля Королевского национального театра Великобритании «Франкенштейн Камбербэтч». Но поклонникам Камбербэтча придется прийти в кинотеатр дважды. Да, по-своему, это эксперимент для зрителей. Это спектакль «Франкенштейн», но не нужно путать, это разные спектакли. То есть это один спектакль, где два актера меняются ролями. Известная история Мэри Шелли о докторе Викторе Франкенштейне, который создал чудовище и затем отказался от него из-за его уродства. Сыграно двумя актерами, Камбербэтчем и Джонни Ли Миллером. И в одной версии Виктора Франкенштейна играет Камбербэтч, чудовище играет Ли Миллер. Во второй версии они меняются местами. То есть для того, чтобы увидеть этот спектакль с двух разных сторон, зрителю придется прийти в кинотеатр дважды, это правда. Спектакль был создан в 2011 году, в то время как Камбербэтч был еще не настолько популярен. А как вам кажется, как изменился за это время знаменитый Шерлок Холмс? Он был в театральных кругах достаточно известным актером уже и в то время. Но с тех пор, конечно, он стал крайне востребованным актером, и мы это видим по тому интересу, который проявляют зрители ко всем фильмам, в которых он играет, и к спектаклям, в которых он появляется. И «Гамлет» Камбербэтч, который мы показывали в прошлом сезоне, еще одно тому подтверждение. Уже больше года проект идет успешно в наших кинотеатрах. И как пример успеха в этом году, в этом новом сезоне «Осень-зима» добавился еще и французский «Комедий Францез». Да, это большая победа для нас, большая удача. Мы очень рады, что у нас появляется еще один театр, откуда мы будем вести трансляции. А теперь это уже французский театр, «Комедий Францез». Мы начинаем сезон трансляции оттуда со спектакля «Ромео и Джульетта», который будет показан на французском языке, соответственно, в переводе сына Виктора Гюго. Это история всем известная, теперь она берет место в 30-е годы 20 века в Италии. Все пляшут, танцуют, поют, а затем это все уходит в трагический финал в катакомбах, где влюбленные расстаются навсегда. Удивительная постановка, очень тонкая, очень необычная для минского зрителя, и, надеемся, очень интересно ему будет в дальнейшем. На ваш взгляд, в этом сезоне на какие спектакли будет сложно попасть? Будет показан спектакль «Комедиант». И про этот спектакль нужно знать уже то, что это Джон Осборн. То есть это «Злые молодые люди», «Глянись в гневе». И «Комедиант» — это одна из пьес Джона Осборна, которую ставят на сцене, и главную роль исполняет Кеннет Бранна. Также я думаю, что будет интересен спектакль «Цимбелин». Это пьеса Шекспира, наверное, одна из его самых
малоизвестных пьес, и у нас будет возможность увидеть оригинальную постановку британского театра. Александра, спасибо вам большое за интересную беседу и до встречи на спектакле. А я нагадаю, што калейдаскоп навін культуры можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на нашым YouTube-канале ў інтэрнэце. Да сустрэчы!